Артем, Евгения. Лев. Кажется, к вашей деятельности есть некоторые вопросики. У суда железнодорожного района. И суд железнодорожного района прислал нам все эти вопросики, нам их любезно распечатали и предлагают ответить в досудебной инстанции. Но если мы ответим на эти вопросы правильно, наши ответы удовлетворят, нас снимут обвинения? С тебя обязательно. Чем может Литва помочь белорусам в их борьбе за независимость? Я хочу рассказать вам и глядачам, что гэта пытанне, напэўна, нам прыйшло з Літвы, бо яно напісана лацінкай. Гэта наш, дарэчы, сталы глядач. Ён нам заўсёды пакідае пытанні, пакідае каментары, таму дзякуй. Дзякуй. Пішыце. Боюсь памыліцца, мне здаецца, Дарыуш. Далей я не ўпэўнены. Привет вам, Дарыуш. Пішыце. Выбачайце, калі вы не Дарыуш, калі ён памыліўся. Всё равно вам привет. Чем может Литва помочь белорусам в их борьбе за независимость? Ну, прыемна, што літоўцы пытаюць вось гэта, а не тое, што Я просто часто пытаюць літоўцы зараз. Ну, я там былі іншыя пытанні. Што вы Ой, я просто іх не браў. Гэта браў. А які, што вы панаехалі? Хорошо, что заехала Тихановская. И мы У меня есть два ответа на этот вопрос. Первое — это, то есть понятно, что никто не ожидает, что Литва тут, не знаю, на танках сейчас пойдет свергать Лукашенко еще без белорусов. Вот, то есть скорее одно, чем можно помочь, это помочь сохранить белорусчину, белорусский человеческий капитал, например, тот, который находится в Литве. То есть, там, не знаю, любая какая-нибудь белорусская школа, это уже помощь там, будущему Беларуси. Это не свергает режим прямо сейчас, это сохраняет человеческий капитал и там, на будущее поколение. Вот. Ну, а второе, это, я думаю, тоже важный пример, это быть примером. То есть самой Литве, как и самой Польше и другим странам, быть успешными. Показывать свой успешный путь так, чтобы выбор для белорусов, которые сомневаются или что-то такое, между, условно, там, путем развития как в России или как в Литве, дальше, может, через запятую Польши, Латвии, Эстонии и других странах, чтобы выбор был, очевидно, в пользу вот этого литовского пути, европейского пути. То есть, да, когда Литва сама по себе успешная, когда литовцам самим хорошо жить, там, и так далее, и так далее, это, я думаю, тоже такая геополитическая помощь. То бок ты раіш літоўцам быць больш успешнымі, каб беларусы, больш прывабнымі, каб беларусы глядзелі на іх Зайздросці. і зайздросцілі. Ну, мне Да, в том числе, почему нет? Ну да. Мне падаецца, што тут яшчэ залежыць, вось гэта пытанне, яно пра дзяржаву ці яно пра людзей. Таму што калі гэта пра дзяржаву, чым может Літва памочь беларусам? Ну, напрыклад, ну, я не ведаю, не даводзіць, ну, я спадзяюся, што гэта і не дойдзе да таго, што трэба будзе, як прапанаваў мэр Вільнюса, а не так давно, чтобы ну, иностранцы, там шмат беларусаў, у тым ліку у Літве, каб атрымаць ВНЖ часовы, від на жыхарства, нават не сталы, а часовы, што яны павінны здаваць літоўскую, па-першае, языкавы экзамен, і гэты ўзровень павінен быць не ніжэй за А2. Ну, то бок у якой яшчэ краіне, каб ты проста атрымаў часовы від на жыхарства, табе трэба здаваць моўны экзамен на А2? Такога я не ведаю больш у Еўропе. Папраўце мяне ў каментарах, калі я памыляюся. Вось, то бок мне падаецца, што не рабіць такія штукі, і гэта калі тычыцца дзяржавы, ці не ведаю, все-таки больш перадчыніць гэтую дзвер снова для беларусаў, з тымі ж візамі, з тымі ж паездкамі беларусаў у Літву, каб яны ўсё ж такі бачылі сваіх суседзей часцей, каб яны маглі глядзець на тое, як жывуць і дыхаюцца людзі ў вольнай Еўропе, бо у вольнай краіне, бо паміж Мінскам і Вільнюсам 160 кіламетраў. Ну, гэта ж увогуле нішто, да, гэта просто і такое рознае жыццё пры гэтым. Как российский генерал. Да мы за 3 дня это. Ну, то бок я кажу, што так. З іх два на памежным пераходзе. Да. 160 кіламетраў, а такое рознае жыццё ў сэнсе свабод і стаўлення іншага. Таму бок просто даць беларусам крышачку зноў пабачыць Літву і пабачыць тое, як жывуць літоўцы. А калі гэта тычыцца пытання простых людзей, ну. не верыць у літвінізм, у гэты міф, які быў прасунуты ці КГБ, ці кем у Літву, а верыць у добрых беларусаў. Не міф. Не пераблытайце. Не міф. Не міф. Як беларусам вырвацца з расійскай інфрапрасторы, калі нават Юры Дракахруст праводзіць інтэрв'ю з расійскімі госцямі? Дзе скончваецца рускі мір, ці расійская апазіцыя так альбо інакш не несё той самый рускі мір? Фух. Я извиняюсь. Да. Нормально. Перед чувствительными людьми за белорусский язык я его все еще вывучаю в процессе, так что. Не, ну норм. Ну, Прагрэс відавочны. Відавочны, да, ты маладзец. Давайте заахвоць Русский мир отступает. Заахвоцім Льва, так бы мовіць, развіваць свае беларускамоўныя скілы каментарамі у нас пад відэа, калі для вас гэта бяспечна. Да. Так, Дракахруст. І расійскія госці. Называем Дракахруст. Да. Я думаю, тут маецца на ўвазе, што Юры Дракахруст взяў для Радыё Свабоды інтэрв'ю з Екатериной Шульман, дзе ось, ну, просто распавядала пра там палітычны рэжым, Ну, не з пра Фейгіным. Лукашэнку. Да. Слухай, Да, у нас ёсць YouTube каналы, як бы, якія які робяць просто рэчы па просто з план таким дном расійскага Ютуба, просто вычерпываюць дно расійскага Мы не Ютуба. будзем іх называць, мы не будзем калег тут нашых нейкак, як это казаць, к адказу прызываць, але да, адна справа з Екатериной Шульман паразмаўляць, другая справа, ну, ўжо браць тых, на каго нават расейцы не хочуць ні слухаць, ні глядзець, і просто ўсю расійскую дурку цягнуць у беларускі YouTube, і мы гэта бачым. Але я вось лічу, што, ну, вот наконт гэта пытання, што я магу на правах нашага мясцовага хатняга русафоба вот сказаць рэч, якая будзе адрознівацца ад публічнай рыторыкі шмат каго. І мне падаецца, што мяне за гэта могуць не пабіць, потому что я ж на правах русафоба. Вось мне падаецца, вось вся гэта вот рыторыка про тое, что мы павінны все сжечь все томики Чехова дома и отключить расійскі інтэрнэт і гэтак далей. Самі адключаць. Да, я самі адключу. Ну, я не вельмі гэта падзяляю, не вельмі за гэта хвалююся, бо мне Я падаецца просто не видел цену на отопление в Берлине. Не, ну, я Там захочется сжигать Чехова. Просто кого протопиться. Слухай, ну, у Берлине уже книжку сжигают не першы раз. Ну, что ж, надо уважать традиции национальные. То бок мне падаецца, што, па-першае, ну, людзі гэта ж не нейкае стада, якое вось якому трэба ў галаву пакласці нейкую думку. То людзі самі разбяруцца, што ім глядзець. У іх ёсць вельмі вялікі інтэрнэт. І калі беларусы з усяго гэтага інтэрнэта, з усяго кантэнта, які яны могуць глядзець з усяго света, калі яны выбіраюць таго ж Юры Дудзя ці кагось, ну хай яны глядзяць, ну калі ім падабаецца. Я не думаю, што гэта ты паглядзіш тры інтэрв'ю, я сама не гляджу Дудзя, але я лічу, што калі ты паглядзіш там, ну, тры інтэрв'ю Дудзя, ну не станеш ты рускамірным. Ну гэта ўсё такое перабольшванне. Зразумела, што першыя гады вайны, там першыя месяцы вайны гэта было такое, так, закручвалі гэтую гайку там на максімум выкручвалі. Але мне зараз, калі мы можам паглядзець на гэта больш з такога боку, да, зразумела, што вось гэтую дурку глядзець не трэба, але ўжо заплюшчваць вочы, калі мы бачым штось расійскае ў інтэрнэце. Я не думаю, што гэта на штосьці глобальна памяняе. Дайце людзям глядзець тое, што яны хочуць. Я думаю, что ответ на этот вопрос, он во многом зависит от того, как дефинировать, что такое русский мир. Русский мир, ну, я бы сказал, что это вот общая агрессивная имперская идея. То есть не просто имперская, не просто агрессивная. Есть другие империи, которые никого не захватывают сейчас. Есть агрессоры, которые не являются империями. Вот, то есть русский мир — это идея, что вот надо обязательно по какой-то причине присоединить к большой России Малую Токмачку, остров Змеиный и все эти другие вещи, без которых настоящая империя жить, очевидно, не может. И в этом смысле далеко не весь там контент на русском языке — это русскомирский контент. Так же, как и на других языках. То есть Есть разные люди, которые разные вещи говорят на разных языках. Живем ли мы в американском мире от того, что, не знаю, я часто смотрю тоже YouTube на английском, и далеко не весь он из Америки. Некоторые там израильтяне говорят по-английски, европейцы говорят по-английски и так далее. Вот. Поэтому, особенно если вы, как бы, если у вас все хорошо с головой и с ценностями, и вам от прочтения Чехова не хочется идти захватывать Малую Токмачку, то тогда, я думаю, где Малая русский мир довольно безопасен. Я иногда смотрю вот какого-нибудь Киселева с Соловьевым, тоже никого не иду захватывать. Так что русский мир, он заканчивается там, где у вас есть ценности, в которых вас не может переубедить Соловьев и Киселев. Тут яшчэ есть такі ўзровень пытання, што беларусы, нават беларусы прадэмакратычныя, яны ўсё адно глядзяць рускі дэмакратычны кантэнт. Телеканал «Дождь», Кац, Варламов, нават Каардынацыйная рада, прости господи, рэкламуе свае выбары ў Варламова, так? Ну, гэта не яна кажа, што не яна. Не яна, да, не яна замовіла две рэкламы по 4 штукі, но не яна. Ну ладно. Гэта былі доброжелатели. Добра, окей. Ну добра. Вось. Марыя Калеснікава першае вялікае інтэрв'ю з медыяў дае Дудзю. Не, ну она дала З медыяў. «Зеркало». Яна дала не «Зеркало», а Марыне Золотавай першае інтэрв'ю, як бы просто для яе прыватнага канала «Зеркало» я перапосціла, але, ну, наколькі я ведаю. Але першае інтэрв'ю з медыйных пляцовак менавіта она дала Дудзю. Ігнараваць тое, што беларусы там сядзяць, і вот нават Екатерина Шульман і іншыя папулярныя расійскія спікеры таксама папулярны сярод беларусаў, ну, тут вам можна як бы запярэчыць, што калі беларускія каналы не будуць гэтых спікераў увогуле запрашаць, да, то іх будуць глядзець на расійскіх пляцоўках, то бок будуць глядзець іх на «Дажджы» ці там на «Медузе», дзе, што не горшы варыянт, але лепш, калі гэта беларускацэнтрычны кантэнт, нават з гэтымі спікерамі, якія ўсё адно папулярны. Так, по той же логіцы кажуць, што трэба беларускім спікерам ісці на гэтыя СМІ, на гэтыя YouTube каналы, каб там гучала беларускацэнтрычная, а не расійскацэнтрычны погляд на Беларусь, раз уж беларусы ўсё адно глядзяць. Таму я думаю, што радыкалізм у пытанні да, як бы, так бы мовіць, добрых рускіх, да ліберальных рускіх, это, ну, не, мы не ў тым становішчы, мне здаецца, каб займацца просто таким чыстым адбіраннем толькі тых спікераў, якія падыходзяць нам па ўсяму дзесятку крытэраў, у тым ліку тым, што яны беларусы. Так? Ну, то бок калі нават там 8 крытэраў з 10 выконваюцца, то што яны антыімперскія, антываенныя, прадэмакратычныя, пра суверэнную Беларусь і гэтак далей, я думаю, што гэта не робіць гэтых людзей таксічнымі ці неяк людзьмі, якіх не трэба ўвогуле нікуды запрашаць. Але, конечно, трэба баланс. Я разумею, што калі толькі будаваць як бы сваю медыйную стратэгію вакол таго, што мы запрашаем самых папулярных у Беларусі спікераў сярод беларусаў, ну, тады мы, да, хутка можам скаціцца на вось тое, з чаго мы пачыналі: прафесор Салавей і все тое, што ў расійскім Ютубе клікаецца, давайте к нам, каб у нас клікалась. Ну, гэта таксама крайнасць, да якой не трэба ісці, мне здаецца. Вы знаете, что «Нехта», кстати, самый популярный русскоязычный YouTube-канал? Да? Стёпа, мы тебе віншуем. По просмотрам, да. Як Что это может там россияне могут жаловаться, что белорусы белорусскоцентричную картину мира везде. З часоў Лжедмітрія гэта самы паспяховы захоп России, я лічу, беларускім, так сказать, лідарам. А у нас сёння все беларускамоўныя пытанні, просто як што можна, а што лепш не пераймаць з палітычнай сістэмы ЗША для імплементацыі ў Беларусі? Трампа. Надо Трампа, Венс. Это добра ці не добра? Пераймаем ці не пераймаем? Давайте я называю людей, вы там говорите, берем или нет. Давай. Что доброго? Я думаю, доброе — это мне нравится в целом Конституция США и вот такие базовые. Идеи, на которых построен США, что это не просто вот очередное государство там, не знаю, для людей, которые тут живут и так далее, что это реально начиналось как эксперимент, начиналось с такой идеи. Понятно, что эту идею разделяли там далеко не все, это маленькая группа людей и так далее, но это вот одно из первых государств больших, которые начинались с идеи, и это идеи просвещения, идеи свободы, стремления к счастью, богатству и так далее. Это мне нравится. Давай кожны по аднаму скажа, то ты зараз усё нас пералічыш, і нам будзе нешта вашага добавить. Я вам Трампа оставил. Абсалютна зразумела, што прэзідэнт павінен збірацца на два срока. А у нас уже так. Наконец! С 22 года у нас есть. Ну, вось і паглядзім. Знаешь, я не поверю, пока я Артем имеет в виду в Польшу. Я просто чула, што такое ёсць ужо Канстытуцыя, але я хочу паглядзець гэта на не эмпірычным путём. Там, может, эмпірычным, сейчас уберут. Эмпірычным. В Америке. Мадам, а вы дакладна палітычны аналітык? Я чула ўжо такое. Чула ўжо такое. Ну, карацей, вось два Два тэрміны? Да, два тэрміны для прэзідэнта. Я дадаў бы свабоду слова і стаўленне да свабоды слова як да чагосьці сакральнага. Гэта не проста дэмакратычная фіча. Шмат у якіх краінах Еўропы на паперы ў канстытуцыях таксама запісана свабода слова, на практыцы пад як бы брэндам барацьбы з хейт-спічем, з, не ведаю, там, зневажаннем нейкіх рэлігійных пачуццяў і гэтак далей існуюць забароны, што прыводзіць да перагібаў, арыштаў за неправільны спіч. У Брытаніі вельмі шмат затрыманняў, у Германіі канцлер Мерц судзіцца там з усімі, хто яго назваў просто дрэннымі словамі. Я лічу, што амерыканскі падыход з першай папраўкай, ён, ну, так бы мовіць, самая надзейная абарона для таго, каб такімі добрымі намерамі не спрабавалі абмежаваць свабоду слова людзей. Бо я не падзяляю нават тыя падыходы, як, напрыклад, у Нямеччыне, дзе ёсць забарона на адмаўленне Халакосту. Я лічу, што вось такія падыходы, калі ты пачынаеш цэнзураваць, я не прызываю як бы адмаўляць Халакост, але калі ты пачынаеш крымінальна караць за нават дзікунскія трактоўкі гісторыі, гэта вядзе нас да Великобритании. Можно казаться Великобритании. На наступным кроке так ты пачынаеш караць за то, што ў Брытаніі называется grossly, я з беларускім акцэнтам, grossly offensive speech. Так, это не памятаю, крымінальная ці не крымінальная як бы адказнасць, але что такое grossly offensive speech, вырашае просто паліцэйскі, так, паліцыянт. І гэта, канешне, не беларуская сітуацыя, бо есть свабодныя суды, натуральна, але гэта, мне здаецца, too much. Таму Амерыка і свабода словы — гэта тое, што я хацеў бы пераняць у Беларусь. Нам надо переходить на следующий круг, уже говорить, что плохое. Что Не, а давайте пацяжэй пытанні. Свабоднае нашэнне зброі. Свободное ношение зброі, я думаю, что это не главная проблема США, как ее выставляют. Есть страны. То есть я не какой-то там, что мне невероятно нужна зброя, у меня нет пистолета, не держал в руках автомат и так далее. Но очевидно, что это там не главная проблема США. Не галоўная праблема, але ці трэба гэта забіраць на Я думаю, што шуцінгаў было бы нашмат менш, калі бы зброя не Как в Швейцарии Не или в шапке. Израиле, где количество оружия на руках такое же. А шуцінгаў менш. Шутингов там почти нет или нет. Шутинги — это что-то про психическое здоровье общества. Да, ну, Которого зразумела. к американскому обществу есть вопросы, да. Зразумела, ну, калі не, цяжка зараз перапрацаваць усё грамадства і зрабіць ім іншае псіхічнае здароўе і папрацаваць гэтым уже, ну, прасцей ж. Зброю забраць яшчэ цяжэй, калі там сотні мільёнаў стволаў. Да, я понимаю, что в Америке уже не забрать эту зброю, но там, если мы хотим что-то перенимать для Беларуси, то да, нет, не надо всем раздавать пистолеты. Я лічу так, Беларусь так. Кансерватары зараз тебе просто адменяць. У беларусаў Выкісаны. павінна быць так: мы чуть-чуть возьмем, чуть-чуть не возьмем. Пистолет только у женщин. У ментоў не павінна быць зброя. У людзей. Людзей павінна. Так. Як вам? Нормально. И Серебрянка, она как отдельный регион выделяется из состава Минской области. Да. Дэцэнтралізм. Не, Ты ж пачынаў з там гэтага. можа, і не трэба. Федэралізацыя Серабранкі і Чыжоўкі. Давайте, что еще не будем писать? Шабанам зброю не будзем даваць. Што яшчэ не будзем? Я бы сказал, что в США относительно, опять же, тоже развитых стран слишком много вот уделяется внимания религии, слишком много религии. А гэта на дзяржаўным узроўні, мы ж кажам пра Это на всех Палітычная уровнях, это общество, культура и так далее. Ну, вот, может, Польша тоже очень религиозная страна, но среднеевропейская страна гораздо менее религиозна. Прысяга на Бібліі горш, чым прысяга на Канстытуцыю. Я згодна ў цэлым. Вот. И в США как-то многовато религии. Может быть, Трамп, кстати, уберет это, потому что Ён зараз паслаў у Беларусь пастара. Это с одной стороны, а с другой стороны, он там несколько раз разведен, Ну і ведет себя не очень і по-христиански. па выніках ён самы папулярны прэзідэнт сярод евангелістаў. Што як бы таксама нам трошкі распавядае пра прынцыповасць сённяшніх верных. Да, ну там есть проблемы вот с сектами и со всяким есть. Мракобесием, так? Я б яшчэ гэта не столькі палітычная сістэма, але гэта яе наступства. Тое, што Амерыка настолькі аўтамабілізаваная краіна, ну там просто ў гарадах бывае, і не толькі ў гарадах, але шмат дзе не шмат месцаў для як бы пешага існавання. То, что Так? ты без аўтамабіля там просто не можешь. Ну, бок еўрапейская урбаністыка з гэтага пункту гледжання І поезда. падабаецца больш. Надо Ну, больше поездов, Вось калі ты, чем в Америке. калі ты гэтага не ведаеш, ну, напрыклад, я, ну, не саромеюся казаць, што я ніколі не была ў Амерыцы. Ну, я ведаю толькі тое, што ты праз артыкулы ды праз кіно і праз нейкія перадачы. Ну, калі ты, напрыклад, не ведаеш вось гэтае пра машыны, я калісьці яшчэ там некалькі год таму, я калі глядзела нейкія фільмы і серыялы, я заўважыла і думаю: «А што яны ўсе?» Потому что у іх там такое: «А ты меня подвезешь?» Или «А ты?» Я думаю, что, ну, такси не могуць вызваць ці на пешым дайти, а у них потым ты разумееш, што у іх все толькі на тачцы. Ну, такси Ну, можно вызвать, но да. Ну, Так яны бывает. чамусьці в серыялах яго не вызываюць, все друг друга подвозяць. Но мне падаецца, гэта, ну, не зусім пра датычыцца нашага пытання. Дакладна лепш не пераймаць той узровень, магчыма, гэта спрэчны погляд, але я яго прытрымліваюся, той узровень уплыву грошай на палітыку, які ёсць у ЗША. То бок неабмежаваная магчымасць Алігархат. неабмежаваная магчымасць заліваць баблом электаральныя кампаніі, мне здаецца, не ідзе на карысць. Она нигде не абмежована. Не, Где это просто ты неправда. обмежевываешь, там потом Россия начинает заливать деньги в твои выборы. Ну, слухай, калі ў цябе ёсць магчымасць там, я не ведаю, як у Ілона Маска, напрыклад, сказаць рэспубліканскаму кангрэсу, што калі вы не пабудзеце падтрымліваць усё тое, што ініцыюю я, ініцыюю наш імператор, то на наступных выбарах я валью десяткі мільёнаў на лакальных як бы электаральных гонках, каб вас змяніць на больш падаткаў. Везде такое может происходить. Ну, я не хочу гэта Украине. пераймаць. Так. Это уже Ёсць заканадаўчыя Это то же самое, что ты говоришь, что ты бы не хотел, чтобы люди были млекопитающими. Ёсць заканадаўчыя шляхі гэта абмежаваць, калі як бы ёсць паталок расходаў на кампанію, якія можна Ну, а есть еще способы обхода. Ну, за гэтыя спосабы абхода ёсць як бы паліцыя, суды, гэтак далей, і вся Еўропа так і існуе, дарэчы. І вось недавно Марын Ле Пен во Францыі, дарэчы, мне здаецца, пасадзілі менавіта за тое, што яна не так патраціла грошы, якія былі выдаткаваныя. Карацей, а як гэта трошкі іншая гісторыя, бо там еўрапейскія грошы былі на еўрапарламент, але большая рэгуляцыя электаральнай дзейнасці, мне здаецца, гэта нормально. Давай, чтобы закончить эту тему, тут вопрос, который у меня нет мнения, может, у вас есть: надо принимать двупартийную систему или не надо? Это вот хорошо или не очень? Я б не стал. Не ведаю, не ведаю. Почему не стал? Я б не стаў, таму што шмат якія як бы групы электаральныя не ўпісваюцца ў двухпартыйную сістэму, цэнтрысты, не ведаю, не Ну да. крайнія як бы сілы, яны вымушаны ісці заўсёды на кампрамісы са сваімі поглядамі і даходзіць да таго лагеру, як бы прыядноўвацца. Калі б у США было там 5 партый і ў парламенце, як у Нямеччыне ці там, я не ведаю, у Польшы, і парламент, і людзі б галасавалі за тое, што ім блізка, у парламенце б фармаваліся, ў кангрэсе фармаваліся б кааліцыі, гэтыя б кааліцыі змяняліся, цэнтрысты маглі б аб'ядноўвацца з правамі, потым з левымі, і гэта, я думаю, не спрыяла бы. Поляризацией, так? То есть наш координационный совет лучше, и демократичный. Ну, просто зараз этом у нас сэнсе в Беларусі по факту аднапартыйная сістэма, поэтому двухпартыйная сістэма была б. Не, ну, в этом сэнсе так, в этом Я сэнсе. так на У гэта нас гляджу. ноль партийная система. Не, давайте так, конечно, двухпартыйная сістэма лепш, чым тое, што зараз. Просто мне здаецца, 5, 6, 7 партыйная сістэма лепш, чым двухпартыйная для мяне, прынамсі. Это еще Артем говорит как политический аналитик, ему тогда будут больше денег платить за то, что он анализирует сразу там Все 10 это- партий, А не две. а не две. Да. Давайте пойдем дальше, а то у нас яшчэ шмат пытанняў. Ой, глядзіце, опять на беларускай мове. Калі ласка, растлумачыце пытанне ўцягнутасці Беларусі ў вайну супроць Украіны, бо афіцыйная пазіцыя супярэчлівая. Мы саюзныя абавязкі выконваем, нас ніхто не пытаўся, не трэба было ўкраіне санкцыі ўводзіць. Наколькі гэта было добраахвотна ці не? Чаму войска не ўдзельнічала, адмовілася выконваць загад або яго не было? А як Беларусь узаемадзейнічае з ваюючымі бакамі, што пастаўляе, што атрымлівае, што кажа міжнароднае права фармальна, якія былі гістарычныя прэцэдэнты падобнай сітуацыі? Ці змогуць беларускія ўлады ў выпадку паразы Расіі сказаць: «Нас прымусілі, мы нявінныя»? Так і скажа, калі ім можна будзе. А ў выпадку перамогі: «Мы ад самага пачатку былі з брацкай Расіяй». Не, ўсё роўна скажа: «Нас прымусілі». Гэта. Ну, давайте как-то коротко, каб у нас мы зараз не включали военных экспертаў на гадзіну. Артем зря с собой принес ружье и военную форму. З пункту гледжання міжнароднага права тут як бы такая дваякая сітуацыя, таму што з пункту гледжання міжнароднага вызначэння агрэсіі мы, канешне, саўдзельнік агрэсіі. Там ёсць нават такі пункт: просто прадастаўлення сваёй тэрыторыі для агрэсіі супраць другой дзяржавы, гэта як бы ёсць акт агрэсіі таксама. А з пункту гледжання міжнароднага гуманітарнага права мы не частка гэтага вайсковага канфлікта, таму што на нашай тэрыторыі ён не вядзецца, нашы войскі там не ўдзельнічаюць. І таму мы, напрыклад, там будзе пытанне, ці ўсе там магчымасці па прыцягненні да адказнасці можна будзе распаўсюдзіць на Беларусь. Да, я так абцякаема скажу, але гэта трэба, ну, клікаць юрыстаў міжнароднікаў сапраўдных, а не такіх, як я, і задаваць ім гэтае пытанне. Гістарычна, мне здаецца, трэба глядзець на Другую сусветную вайну, і там быў спектр сатэлітаў, напрыклад, Нямеччыны, якія ў рознай ступені удзельнічалі ў яе вайне. І я не гісторык, я таму, зразумела, мы, Беларусь, у гэтай вайне не такія як бы шчыльныя саюзнікі, як Італія ці Фінляндыя, якія давалі нават войскі, так, і удзельнічалі сваімі вайскамі. Але, напэўна, і не такія як бы бяскрыўдныя, як Швецыя ці Нарвегія, якія просто як бы здаліся і дазволілі выкарыстоўваць сваю тэрыторыю. Ну, не здаліся, там быў супраціў, канешне. Але калі яны іх перамаглі, яны дазволілі выкарыстоўваць сваю тэрыторыю. Мне здаецца, Швецыя нават адразу, трэба правяраць. І Праходзілі нямецкія войска. Да, праходзілі нямецкія войскі, але мы, Беларусь, беларуская дзяржава, я не могу сказаць «мы», эта дзяржава мяне не прадстаўляе. Беларуская дзяржава яшчэ і дапамагае актыўна. Ну, ВПК і гэтак далей, да, і тое, што казаў Зеленскі пра вышкі, якія былі ўсталяваныя для каардынацыі дронаў. Ну і ступень удзелу, канешне, мяняецца. Ужо там, напрыклад, ёсць там мапы апошніх абстрэлаў Украіны, як расійскія дроны аблятаюць беларускую тэрыторыю там па Яны ўздоўж беларуска беларуска-украінскай Калі хутчэй было праляцець праз Беларусь. Да. То бок ёсць пэўнае дыстанцыянаванне на такім узроўні, што, ну, прынамсі не лятайце праз нашу тэрыторыю, прынамсі не кожны дзень там. То бок такія выпадкі бывалі раз на год там ці два разы на год пасля 23, але гэта ўсё ж такі выключэнне. Вось ж там яшчэ дадайце ж нешта. Ну, да, я, конечно, скажу, что Беларусь там не агрессор, не главный агрессор этой войне. Тут очевидно, что главный агрессор — это Россия. Но так, что мы прямо тут совсем сбоку стояли, тоже сказать точно нельзя. То есть как бы выглядела эта война, если бы Беларусь в ней совсем не участвовала? Она бы выглядела скорее вот с самого начала, как сейчас. То есть там Россия бы нападала вот с того бока Украины, с Донбасса и так далее. Не было бы возможности атаковать Киев. То есть там суверенность Украины не была бы под угрозой в этой войне, если бы не Беларусь, которая позволила россиянам тут пройти. И тут можно долго там говорить, кто виноват, кто не виноват, и мы можем там даже, не знаю, в каком-нибудь суде что-нибудь выиграть, что Беларусь не очень-то виновата, не должна ничего выплачивать. Но тут вопрос опять там про наше же будущее. Если мы хотим как бы быть дальше нормальной страной, цивилизованной, европейской, которой хорошие отношения с соседями, с Украиной, то надо будет принимать на себя эту там часть вины. Ну, а хто будзе яе прымаць, гэтую віну? Тот, кто захочет быть цивилизованной страной, принятой Ну, в европейскую семью народов. Глядзі, ну слухай, нават Тот, кто не захочет, конечно, сможет говорить: «Не, мы вообще тут ни при чем». Не, падаецца мне, што пазітыўны момант у тым, што нават, ну, тыя ж самыя украінцы і украінцы дзяржаўныя, там Зеленскі, Буданов, Падаляк, яны падзяляюць беларускі народ і тое, што робіць Лукашэнка, і ўсёй сваёй публічнай рыторыцы яны кажуць, што яны разумеюць, што беларусы — гэта не расіяне, што расіяне там за вайну пляскаюць у далоні па всей статыстыцы і всей сацыялогіі, а ў беларусах такого няма. І нават яны гэта разумеюць. Ну, то бок, ну, мы ж таксама, наверное, напэўна, павінны гэта Я разумець. боюсь, что широкие массы в Украине не настолько это разумеют. Ну, Ну, стаўленне адрозніваецца, стаўленне да расіян, да беларусаў, яно якасна адрозніваецца. Я думаю, што калі будуць нейкія умоўныя рэпарацыі ці што, за нас павінны іх выплачваць Расія. Не, план ураган просто. Я як бы згодны на такую ідэю, просто то, пра што кажа Лева, калі То бок яны ж бралі ў арэнду нашу тэрыторыю. Уже в аренду. Вось это, дарэчы, да пытання, наколькі гэта было добравольна, добраахвотна. Я не думаю, что это было добраахвотна. Я не думаю, что Лукашенко добраахвотна пагадзіўся на гэта, у тым сэнсе, что калі б яму далі выбар і ён бы ведаў, што у выпадку адмовы яму не будзе атата, яму не будзе просто сітуацыя, пры которой ён можа, ну, пазбавіцца ўлады, то я не думаю, что он бы проактыўна удзельнічаў у гэтай вайне. Все всегда, все там нечистый выбор, всегда есть последствия и так далее. Но мы видим, что, ну, конечно же, Лукашенко, он там хочет быть с Путиным, а не на другом боку Не, это этой зразумела, войны. это зразумела, что ідэйная Конечно, и помогают санкции обходиться, делают эти микрочипы для российских Не, гэтым дронов. пытанне тут, пытанне пра пачатак вайны, наколькі вось тое, што войска не пайшло, во-первых, тое, што пачалася вайна з Беларусі, тое, што войска не пайшло, як тут як бы воля Мінску. Я лічу, што волі Мінску няма ні ў адным, ні ў другім. Таму што, па-першае, я думаю, што не было ніякага загада беларускім войскам туды ісці. У нас няма ніводнага сведчання, што Пуцін загадваў, што Лукашенко загадваў, што нехта адмовіўся. Калі б Лукашенко адмовіўся выконваць такі загад, такую просьбу ад Пуціна, то не было б пасля гэтага 5, там, 4,5 год адносінаў, якія, ну, ніяк не выдаюць канфлікт. Яны сустракаюцца па 10 гадзін на кожны месяц. Да? Яны там ездзяць адзін да аднаго на парады, дарэчы, слова ў беларускай мове двухсэнсоўнае. Расія працягвае падтрымліваць Беларусь эканамічна. І тыя, хто кажа, што Лукашенко супраціўляецца, адмовіўся весці свае войскі на вайну. А чаму Пуцін на гэта ніяк не як бы не адрэагаваў? Чаму вот просто Лукашенко сказаў: «Не, адмовіўся, я тут суверэн, я тут такі беларускі Вітаўт, не павяду нашыя войскі на Украіну», і Пуцін такі: «А, ну ок, ладно, трымай крэдыт». Ну, гэта просто не як бы не мэчыцца адно з іншым, так, это не працуе так у гэтых адносінах. Таму з гэтага я раблю выхад, што альбо загаду не было, альбо Лукашенко знайшоў аргументы, чаму Пуціну нават больш выгадна, каб Беларусь удзельнічала так, як она удзельнічае. Вось зараз беларускі НПЗ, напрыклад, не под огнём, так, украінскім. А калі б Беларусь удзельнічала, у нас бы уже не было НПЗ, так. І гэта выгадна для Расіі, это выгодна для Расіі, яна атрымоўвае нафтапрадукты. І тое ж самае з абаронкай. Беларускія абаронныя прадпрыемствы працуюць на Расію. Калі б яна удзельнічала ў вайне, яны былі б уничтожены, там, знішчаны. Таму думаю, што тут все Win-win. больш такі, да, win-win, чым некае змаганне. Вось. А наконт пачатку я просто думаю, Лукашэнку не пыталіся, да і ўсё, паставілі перад фактам, а ён далей просто капіталізуе. Потом, калі б гэта ўсё было добраахвотна, яго б з яго поўнага там, з поўнай згоды, то чаму ён потом насіўся з гэтай мапай, адкуль для нас гатавалася нападзенне? Ну, то бок ён же пытаўся неяк паказаць, што вось гэта ўсё было, нам прыйшлося адказаць і гэтак далей. Пуцін же гэтага не робіць. Что среднему белорусу в эмиграции, пусть даже и айтишнику, делать с так называемой пенсией, когда ты даже не уверен, в какой стране будешь жить через 10 лет? Работать всю жизнь или, точнее, жить, пока работаешь, только рожать детей, чтобы они кормили тебя? Вот спасут ли инвестиции? Арцём нам зараз раскажа пра тое, колькі грошай уходзіць на Еву. Ну, я тут могу как бы ответить. Это инвестиции. С экономической точки зрения, значит, если вы хотите рожать детей, чтобы они кормили вас в старости, это плохая идея. Рожайте собак. Это еще хуже идея. Дети — это цветы жизни, а не кормители в старости. Насчет, что делать с пенсией, да, с пенсией будут проблемы, но если вы можете себе позволить сберегать и инвестировать по 10% от своей зарплаты, то у вас все хорошо. Можно самому сделать. А с какого возраста не поздно начинать это делать? Ну, первая, вторая цифра в годе рождения должна быть не 8. Вторая? Или первая? У меня первая. Да, ну, нет, если вам 35 лет, и вы собираетесь выходить на пенсию 65, то это нормально. Это с одной стороны. С другой стороны, то есть это был экономический ответ. А так-то я думаю, что пенсия — это переоцененный немного конструкт индустриальной эпохи. Ну, то есть пенсия — это когда ты работаешь вот на какой-то такой тяжелой работе, которая еще тебе абсолютно не нравится, и она ужасная, и ты работаешь, чтобы вот просто там смочь поесть, чтобы была крыша над головой, и потом ты в 65 лет уже не можешь на завод идти, уже падаешь с ног, и поэтому надо выходить на пенсию. Это был изначальный смысл пенсии. Сейчас я понимаю, что это тоже, не знаю, везение. Лібералы рыхтуюць нас да таго, што пенсіі не будзе. Ліберал рыхтуе цябе, змагар эмігрант, да таго, што пенсіі не будзе. Нет, это средняя польская семья, которая рожает сильно меньше 1,5 детей. Як, дарэчы, беларуская. Как и белорусская, все так. Вот. Поэтому То бок ты маеш на сейчас увазе будет все больше и больше работ, где это будет нормально, где люди будут хотеть работать. То бок ты маеш на увазе, После што людзі будуць працаваць да смерці? Что больше, во-первых, я думаю, что больше и больше людей будут хотеть працаваць до смерти. Я не думаю, что я хочу выйти на пенсию. Ну, или я там, например, когда думаю про свою пенсию, я думаю, что, может быть, я уеду в какой-то маленький город и буду преподавать в маленьком университете там 2-3 лекции в неделю. То есть это будет такая полупенсия. Но прямо сидеть дома, смотреть телевизор, ну, как-то не очень понятно в нашей жизни. Ну, мне Поэтому, таксама. может быть, надо попытаться найти себя так, чтобы не хотелось на нее выходить. Ну, значит, закончить. А если найти, калі знайсці себя, гэта і ёсць пенсія. Пенсію. Это твоя ідэнтычнасць. Тогда надо, Я ведаю людзей, тогда надо откладывать хотя бы по 10%, инвестировать в широкие Мне акции и выйти. Ведаю людзей, якія ўжо ў 30 гадоў як бы ментальна пенсіянеры. Да. Мне падабаецца. Рыгор. Привет, Рыгор. А мне падабаецца гэта думка пра тое, што пенсіі не будзе, як і старасці, што гэта штосьці, нешта новае. Старасць будзе. Нават хутчэй, чым ты можаш сабе ўявіць. Не, ну я просто, можа, потому что калі б не будзе пенсіі, тады я могу быць спакойна, што я увесь гэты час нічога і не адкладывала у бок. Але вось мне цікава. Совсем не так поняла мою мысль. Я поняла так, як Пенсии не будет у тех, кто не откладывал. Так я не, ну што можна будзе працаваць, але просто я вот думаю, ну кем бы я могла, калі я дажыву якімся чудам до 75 год, напрыклад, ці до 80, вот кем я могу працаваць 80 год? Часики вести? Ты нас спрашиваешь. Гадзіннічак ніколі не дацікае. Да. Ладно, пишите варианты, кем я могу працаваць 80 год. Я думаю, ты могла б пайсці баркіперам у бар War and Books. Слухай, якая файная ідэя. Бар, які знаходзіцца ў Варшаве. Так, і дзе мы записываем наши видосики. Ну, я боюсь, что прям баркипером, может быть, нет, потому что бар тогда будет недостаточной сохранности. Скорее, тут гостем, мне кажется. Женя тут лучше выглядел как гость. По проездным, по абонементе будете сюды хадзіць, як ветэран гэтага бара, да, ну, спасылка будзе ў апісанні. War and Books, спадзяюся, што праз гэтыя дзесяцігоддзі і вы будзеце, і я буду, і все мы будзем. Более того, это в том числе и сигар-бар. То есть это означает, что если вы часто будете ходить сюда и курить сигары, То вам и не надо откладывать на пенсию, можно в 65 и умереть. Классная реклама. Дзе вы і як купляеце адзежу? Ці абмяркоўваеце, што апрануць перад запісам? Я пачну. Мы абмяркоўваем, чаму гэтыя двое зноў у чорным, перад запісам прыблізна хвілін за 5. Вось вам уся кухня. Слушайте, ну было цікава, вот насамрэч першыя разы, калі яшчэ быў Рыгор, і калі мы толькі пачыналі гадзіннічак, мы абмяркоўвалі, ну і цікава то, што заўсёды Але не куплялі спецом. Не, спецом не куплялі, но цікава, што заўсёды гэтай размовы пачыналі пацаны. То бок ніколі я не пісала, Я што просто нічога больш няма. Да. Якая тебе розніца, чорная 50 адценняў чорнага. Ну. Да, так і ёсць. Пацаны пісалі, што яны будуць пра нас, пыталі друг адзін у аднаго, у мяне ж пыталі, но потым мяне ўжо не пыталі. Забілі. Ну, я вось, я гатова адказаць на гэта пытанне, таму што калі вось быў, мне падаецца, дзе вы купляеце адзежу, мне падаецца, я 10 год ждала гэта пытанне. Ва ўсіх перадачах. Я не пачынала і скончыла перадачу, а ёй іх не пыталі. А мне все про палітыку, ты про Лукашенко, а я тут хочу. Ну, то бок, калі помніце, Сіцідог пісаў, яны людзей спынялі на Кастрычніцкай і пыталі, у ва што вы апрануты. Я все думала, ну калі ў мяне спытаюць, ніхто мяне не пытаў, я 10 год держала, трымала. Прыйшлося залагініцца пад іншым нікам, а ў YouTube себе пытанне напісаць. Да. Я могу сказаць, што я купляю адзенне ў асноўным, па большасці на нейкіх рэсейлах ці ў вінтажных крамах, на рэсейлах кшталту Vinted ці Vestiaire, таму што тыя бренды, якія мне падабаюцца, бельгійскія ці японскія, яны шмат каштуюць, калі яны новыя. Таму Ой, винтажные крамы. Я вам расскажу, мы ходим все втроем на рынок, пока Женя переодевается на картонке, мы с Артемом вот так держим полотенце. Женя называет это поход в винтажную краму. Чтобы купить японские бренды. Да. З Турцыі. З Турцыі. Так і ёсць. Ну, мне падаецца, што Артём увогуле думае, што я заўсёды ў адной і той же Не, сёння я бачу, у цябе там каленкі бачныя, таму атрымоўваецца, нешта змянілася. Штосьці змянілася. Падрэзала мінулае. Да, уже летом, бо таму я падрэзала. Не, ну насамрэч гэта былі брукі майго мінулага парня, я іх адрэзала, і вось гэта у меня шорты цяпер так і И кровь смыла. Да. І парня смыла. Он был в этих брюках в этот момент. Ну вось, а ты, Лев? Я вообще скажу, что, конечно же, надо всем ходить во всем черном, потому что так все делают. Я не знаю, откуда берутся вот эти люди, которые еще фиолетовые что-то носят. Яны, знаешь, яны порцяць наши фотаздымкі потым вось гэтымі сваімі зялёнымі шортамі і гэтак Ну, далей. Пачаць. я скажу, что я в жизни хожу всегда во всем черном, но надо мной происходит иногда некоторое моральное насилие, и редактор этой передачи, один из редакторов, который настоящий как раз экстремист, в отличие от меня, заставляет приходить покупать какие-то не черные футболки, иногда приходить не в черном. Калі наш звукарэжысёр сказаў: «Лёва, ты будзеш у гэтай расе сёння?» Да, у Льва просто на кожны сезон есть, кто не ведае, у Льва на кожны сезон есть як бы по Своя раса. Своя ряса, да. То я всегда могу прятаться от погромов в монастыре. Добра, ну што, скончылі гэта пытанне, давайте. Да, я не адказваў, ну і не трэба. Не, так адказвай. Где ты купил Артем женат, нигде он ничего не покупал. Я учора пайшоў выбіраць гальштук, бо у мяне там адзін быў, трэба быў другі просто ўжо. Ну, вот, их же не может Хопіць гэта сразу два цярпець. носить. Да. І я пайшоў з дочкай і з жаной, з дачкой, з жаной, і яны як бы парадзілі мне розныя, і таму я купіў два, жонка купіла мне два, таму зараз у мяне тры гальштукі. Але вы мяне ў гэтым не пабачыце. Мы побачым толькі, да. Вось, не, я просто звычайнае маё адзенне, мы ніяк не рыхтуемся да гэтага, гэта як бы тотальна арганічны, натуральны прадукт у тым сэнсе, што нічога не рыхтуецца у сэнсе стылістаў. Та мы нават галаву не моем не заўсёды. Ну. Скажу так. Па чарзе. Па чарзе, да. Так, ваша чарга, дарэчы. Ну-ка, Мыць галаву. Какие у вас претензии к Арине Соболенко? Пф, Арина, Арина, ну ты что? Вот это заход с ноги. У нас нет к себе претензий. Ведь она четко высказалась против войны, не живет, не посещает и не платит налоги в Беларуси и в России. Сфоткала свои Меладзе, извините. Это все, обнуляю все претензии наши. Я ж плюнула чуть-чуть. Салют, Вера. Да. Все из-за одного письма от Чалы, например. Мне нравится вопрос, где в одном вопросе встречаются Соболенко, Меладзе и Чалы. А Чалы, например, принимал активное участие в президентской кампании Лукашенко. И Лукашенко еще в этом вопросе. В 94 году. Вы его не отменяете почему-то. Не обложка с Соболенко, Чалом, Меладзе. Что происходит? Просто сотку пробьем. Пожалуйста, нам нужна такая обложка. Так, а Чалый на Меладзе ходил? Это главное. А наоборот. Вы его не отменяете почему-то. Или вам кажется, что такие люди, как Соболенко и другие богатые знаменитые, раз такими являются, то должны иногда поднимать тему Беларуси и репрессий в ней. А в идеале донатить в ВСУ и ПКК. Боже. Можа, Соболенко донатить, и мы потом даведаемся. ВСУ, ПКК. Слухайте, ну я скажу так, што мне прэтэнзій да Арыны Сабаленко няма. І яна не як і іншыя багатыя і знакамітыя, як тут написано, яна нічога не вінна. Але у меня есть пажаданне. Конечно, мне бы хотелось, чтобы Арына Сабаленко, як, я думаю, ну, напэўна, самая или одна из самых знакамітых беларусак у свеце зараз, да? Ну, хто Лукашенко знакаміцей, чым Сабаленко? Не, наўрад ці. Ну, то бок Сабаленко зараз адна з самых Мы Чалы и Меладзе знакомы. Меладзе же не Ну, беларус. а сярод беларусаў. Да. Белорусская фамилия. Карацей, ну мне бы хотелось, чтобы одна из самых знакамітых беларусак у свеце, ну, можа, яна б не на амбразуру бы со щитом, не ведаю, як сказаць, со щитом на амбразуру не вставала, але ўсё ж таки казала штось, каб яна могла бы шмат чаго зрабіць, мне падаецца, за сваім уплывам, за сваім іміджам зараз, які ёсць у свеце. Яна бы шмат чаго могла бы зрабіць для беларусаў, калі б яна узгадывала, што яна з Беларусі, калі б яна узгадывала пра тых, ну, хаця бы раз ад разу, ну, не заўсёды, пра палітзняволеных, пра там не то, як беларусы змагаліся за штось, пра тое, што беларусы не падтрымліваюць вайну. Ну, штосьці вось гэтага. Вось гэтага я бы ад яе хацела. Хотя бы, как я уже сказала, ну, хотя бы изредка. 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 Как будет на беларускай? Ніхто мне не падказаў, ніхто не памятае, выбачайце. Калісьці. Калісьці, да. Ну, то бок, вось вы что думаете? У вас не... Я думаю, ну, я, честно говоря, удивился такому вопросу, потому что я вообще не думаю про Арину Соболенко. Ну, или думаю про нее гораздо меньше, чем про Римскую империю. И, кажется, я, наверное, никогда открыто не высказывал претензий к Арине Соболенко. І мне Мне падабаецца, гэта такая група пытанняў, прабач, я просто у нас ёсць такія як бы гледачы, дзякуй, што яны ёсць, якія думаюць, што тут як бы такі змагарскі абком і трэба вы Сравнить Чалова и Арину Соболенко. Вы почему его не отменяете, а ее отменяете, да? Мы тут. И донос еще на Чалова небольшой. Так вот, я думаю Сам себя отменит. про Арину Соболенко вот что. Есть разные типы богатых и знаменитых. Есть богатые, которые что-то сделали, условно, для человечества, то есть там создали компанию, бизнес, что-то продали, продукт, изобрели что-то, и вот там бизнесмены и так далее. Они богатые, потому что они создают товары, какие-то услуги. И да, то, что человек при этом родился в Беларуси, а после этого что-то невероятно изобрел, это не значит, что человек тут теперь должен бегать и там только заниматься белорусскими делами и поднимать все время белорусский вопрос. Другой вид бизнеса — это шоу, шоумены, шоувумен. И я тут сейчас скажу крамолу, но спорт — это не настоящий как бы отдельный вид деятельности. Никому не важно, кто насколько быстро бегает, насколько сильно бьет и сколько... Менавіта таму Арына Соболенко миллионер, а мы с тобой. Это просто, Потому что никому это не важно. просто шоу-бизнес. Она богата и знаменита не потому, что она вот действительно такая там талантливая, а просто потому, что по неизвестной мне причине людям хочется смотреть, как она бегает с ракеткой за мячом. И это шоу-бизнес. То есть, а в шоу-бизнесе, я думаю, все-таки, когда твоя ценность — это просто от того, что люди смотрят на тебя, то есть твоя жизнь — это шоу, то тогда уже неплохо бы и иметь какую-то большую, там, в том числе моральную ответственность перед людьми. Мгм. И в этом смысле, да, ну, неплохо бы что-то открыть рот и что-то сказать, потому что Она еще нет никаких там, нет никакого спорта. Это просто шоу-бизнес. Шоу-бизнес, да. И поэтому, условно, к бизнесменам там меньше вопросов, чем к певцам. Слухайте, ну, у мяне ўвогуле пытанне нават так не стаіць, таму што ў мяне няма чаканняў ад людзей, як ты кажаш, шоу-бізнеса, ні ад артыстаў, ні ад спартсменаў у мяне няма асаблівых перадчаканняў, так, чаканняў, якія як бы, калі яны выказваюцца, калі яны нешта робяць, добра, я ім вельмі ўдзячны, яны крутыя, я іх паважаю. У прынцыпе, яны як бы сталі знакамітымі і вядомымі і як бы нумар адзін ці два ці тры не з-за таго, што яны маральныя ці інтэлектуальныя лідары. Так? Нет? І таму чакаць ад чалавека, які лепш за ўсіх навучыўся з ракеткай бегаць за мячом ці там бегаць марафоны ці нешта яшчэ, гэта просто, мне здаецца, ну, не па адрасе чаканні маральнай пазіцыі. Слухай, Я згодны з тым, што ты казала, што было б добра, каб. Вось у меня такая ж пазіцыя, што было б добра, каб яна не падпісвала то праўладнае пісьмо. Было б добра, каб яна больш казала, але гэта у мяне няма расчаравання з нагоды гэта. Таму што мне не было чакання ад яе. У мне по дэфолту няма чакання ад спартсменаў. Прабачце мне такую, як бы, не ведаю, як это сказаць, спартсменсізм. Спартсменафобію, не ведаю, як это назваць. Гэта просто, ну, людзі займаюцца іншым. Слухай, я разумею, што ты кажаш, але ну, і я таксама згодна, што Яна не нобелевскі лаўрэат, так, не па літаратуры. Не вінна, але хацелось бы. Але чаму тады ёсць такая большая розніца паміж замежнымі, вось, напрыклад, у США ці ў Еўропе, гэтымі людзьмі шоу-бізнеса і нашымі? Чаму у ЗША, мне падаецца, гэта такая норма, калі знакамітыя акторы выказваюцца па палітыцы, калі яны падтрымліваюць тых или иных кандыдатаў, калі яны выступаюць адкрыта супраць адчынена, тут неправильно, адкрыта супраць вайны і гэтак далей? То бок мы бачым гэта ўсё ў замежным телеке і ў замежным інтэрнэце, і чаму у нас вот Чаму ты лічыш, што это добра? Я тебе скажу, что у нас спортсмены очень мало где про что-то высказываются, кроме самых общих тем. Там, когда, где футболисты высказывались по какой-нибудь острой теме, неоднозначной теме. Тут есть еще эффект, что там, где человек сможет себя найти, если его выкинут. И я думаю, что футболисты и Арина Соболенко понимают, что они получают не те деньги, которые они там реально стоят и заслуживают, и поэтому они боятся за свое место гораздо больше. И в этом плане тут, кстати, Арина Соболенко не отличается от других. И в целом в спорте люди гораздо меньше высказываются, Ну, и на Западе и тоже по каким-то политическим вопросам. І менавіта з-за гэтага тыя спартсмены, якія выказаліся, гэта просто героі. Все так. К этому я как раз и хотел подвести, да, что это не означает, что это там норма. То есть у нас, наоборот, в отличие от Запада, много спортсменов высказалось. Тут просто пытанне, Женя, ты кажаш, што на захадзе гэта робіцца. Гэта сапраўды так, там акторы, прынамсі, як бы там селебрыці шоу-бізнеса, класічнага шоу-бізнеса выказваюцца нашмат больш. Але ці гэта працуе, ці гэта добра? Вось для мяне пытанне. Таму што, ну, я думаю, што як бы сярэдняга выбаршчыка гэта хутчэй бесіць, чым наадварот. І прыводзіць да зваротнага эфекту. У мінулай кампаніі Камалу Харрыс падтрымалі усе, ад Джона Клуні до Тейлор Свифт, так? Просто усе, хто мог. Ты думаешь, ну, поэтому не? Не, я думаю просто, што гэта не дапамагло ніяк, гэта не дапамагло. І таму я б не перабольшваў. Па-першае, значэнне гэтага маральнага палітычнага як бы выказвання, нават калі б весь Голливуд на тваім баку, гэта тебе не дадало як бы таго, што трэба было. А если бы вот Тейлор Свифт поддержала, например, фракцию «Молодзевы наступ», КС? Можа, у нас было бы не тысячу, колькі там на момант выхаду А відэа. 501 тысяча, 500 тысяч, вот, вообще Тейлор Свифт. З беларускімі пашпартамі новай Беларусі. Ну что, апошняе пытанне. О, этого вопроса я тоже ждала 10 лет. Я хочу послушать про 10 топ-социализмов от Евгении. Итак. Ой, к сожалению, я думаю, что время нашей передачи подошло к концу, и придется перенести это на еще один год. Ну ладно. Но вы не сдавайтесь.